Китайская гісторыя. Фільм аргентынскага рэжысэра Себастьяна Барэнштайна, зняты ў супрацы з гішпанскімі кінематаграфістамі ў 2011 годзе. Галоўную ролю выканаў знакаміты аргентынскі і гішпанскі актор Рикардо Дарын, лаўрэат і намінант мноства нацыянальных і замежных кінапрэмій, праслаўлены грамадзянін Буэнос-Айрэсу. У 2011 годзе фільм «Китайская гісторыя» перамог на рымскім міжнародным кінафестывалі. Ён атрымаў прыз «Золаты Марк Аўрэлі» і прыз глядацкіх сімпатыяў. А ў 2012 годзе стужка была ўганараваная прызам Гоя Гішпанскай акадэміі кінамастацтваў як лепшы ібера-амерыканскі фільм. Сярод шматлікіх узнагародаў і намінацыяў фільм атрымаў тры прэміі аргентынскай кінаакадэміі. І гостем кінаклубу сёння кінааналітык Максім Жбанкоў. А Максім, беларускія гледачы вельмі, я сказаў бы, нават дрэнна ведаюць лацінаамерыканскае кіно, кіно паўднёвай Амерыкі. А што можна сказаць пра кінематаграфіі тых краінаў? Якія кінематаграфіі найбольш развітыя? Якім чынам яны ўрываюцца ў сусветную кінапрастору? Перад усім я бы хацеў паправіць. У вас справа ў тым, што беларускія гледачы якраз ведаюць лацінаамерыканскіх кінематаграфістаў, рэжысэраў, але яны не ведаюць, што гэта лацінаамерыканскія кінематаграфісты. Бо ёсць Гільермо дель Торо, напрыклад, ёсць, натуральна, сусветна вядомы галівудскі ўлюбенец Роберт Родрігес, так. Ёсць, напрыклад, рэжысэр фантастычна прыўкрасны Іньярыту, які ў тым годзе зрабіў Бёрдмана, ў гэтым годзе зрабіў ацалелага з Леонардо Ді Капріо, найбольш відавочнага кандыдата на цэлы шэраг Оскараў. То бок гэта ўсё лацінаамерыканская прысутнасць у сусветным кінематографе. Але праз Галівуд, праз еўрапейскі кінематограф. Так, так. Але да таго ёсць, натуральна, і адмысловыя такія, як бы, лакальныя кінаіндустрыі. І перадусім, ўсё, вот, адказ на пытанне, магу сказаць, што гэта, натуральна, Мексіка, гэта, натуральна, Бразілія. І вось трэці нумар, альбо хтосьці кажа, што нават і другі, гэта аргентынская кінематаграфія. То бок гэта сістэма кінавытворчасці, разлічана перадусім на лакальнага, тутэйшага лацінаамерыканскага спажыўца. І тут ёсць свае адметныя рысы, і вось гэтую сферу якраз сапраўды мы ведаем не надта добра. І шкада, бо гэта цікава. І што ўласціва для аргентынскай кінематаграфіі, якім чынам яна звязана з ментальнасцю народа, гісторыяй, рэлігіяй, увогуле нейкім культурным разваротам? Пра каго можна казаць? Я б, у прынцыпе, сказаў, што аргентынскую кінематаграфію варта разглядаць у кантэксце лацінак амерыканскай кінаграфіі, я бы, ў суме сваёй. Бо фактычна ёсць шэраг калабарацыю, ёсць агульная культурніцкая сітуацыя, ёсць агульны каланіяльны, посткаланіяльны досвід, які, як бы, уласцівы для ўсяго гэтага, як бы, кантыненту. І таму фактычна ёсць агульныя рысы, ёсць агульныя трэнды, і мне падаецца, што тут ёсць некалькі вельмі цікавых момантаў. Перадусім трэба разумець, што гэта кіно, якое паўстае, як бы, на ростанне культурніцкіх традыцыяў і плыняў. Бо з аднаго боку маем аўтэнтычную культуру, як бы, натуральных жыхароў. Я маю на увазі паганскую індейскую культуру, якая таксама вельмі разнастайная і вельмі няпростая. З другога боку, маем вельмі моцны ўплыў еўрапейскай традыцыі, у тым ліку як прафанна-камерцыйнай, так і інтэлектуальнай. А да трэцяга ёсць вельмі сур'ёзны і часам траўматычны досвід жыцця ў несвабодных краінах, жыцця ў умовах ваеннай дыктатуры і, натуральна, спробы самаідэнтыфікацыі праз адказ на ўсе гэтыя пытанні. Хто мы, што і адкуль? Вельмі, дарэчы, беларускія, як бы, пытанні. Вось. І ў іх яны паўстаюць вельмі складанай форме, але ж адказы, гэта самае цікавае, часам адбываюцца вельмі простым народным фармаце. І гэта таксама цікава. Яны здольныя пра складаныя рэчы казаць проста, на мове нармальнага, як бы, мовіць, звычайнага гледача. Але гэты фільм, які сёння мы прапануем гледачам, не такі ўжо і просты з гледзяшча і кінамовы, і сюжэтных пабудоваў, але ён зняты у супрацы з гішпанскімі кінематаграфістамі. Пра што гэта сведчыць? Мо пра слабасць аргентынскага кінематографа, ці пра жаданне прарвацца ў еўрапейскую прастору, на еўрапейскія кінарынкі сусветныя, ці далучыцца да нейкай больш прагрэсіўнай традыцыі, таму што гішпанскае кіно, яно заўсёды, скажам так, ну, ідзе ў авангард. Ну, гэта праўда, але мне падаецца, што тут мае сэнс казаць хутчэй пра нейкія стратэгічныя вырашэнні, бо, ў прынцыпе,
сусветным кіно тренды такія, што калябарацыя робіцца найбольш папулярным фарматам існавання кінавытворчасці і прасоўвання кінапрадукту. Калі казаць пра супрацоўніцтва Аргентыны і Іспаніі, відавочна, што гэта сапраўды сродак трапіць на еўрапейскі кінарынак. А да таго, гэта яшчэ і сродак сапраўды спалучыць некія даволі розныя, але ж ўсё адно вельмі блізкія, прынамсі іспанамоўныя, вось гэта як бы стылістыкі кінематографа. Можна згадаць, што, напрыклад, адна з такіх славутых недаўніх стужак «Дзікія гісторыі» была зроблена, напрыклад, таксама ў супрацоўніцтве з прадусарам Педро Альмадаваром. І гэта была якраз сапраўды праява ўплыву іспанскага прадусавання на лацінаамерыканскі прадукт. Плюс да таго, мне падаецца, што гэта праява не слабасці, а хутчэй нармальнай здольнасці адбудоўваць эфектыўную міжкультурную камунікацыю. Бо відавочна, што, напрыклад, асобна аргентынскае кіно, яна мае вельмі такі абмежаваны ліміт магчымасцяў. Тое самае з бразільскім, тое самае з мексіканскім і гэтак далей. А вось калі далучыць, я не ведаю, як гэта было ў стужцы «Элітны атрад» у 2007 годзе, бразільская шыкоўная крымінальная стужка, амерыканскія высілкі, аргентінскія, іспанскія, да таго яшчэ і Нідерланды, я хацеў сказаць, што вось якраз тады атрымліваецца звыш якасць, калі хочаце, звыш нацыянальная якасць. То бок нацыянальнае, яно насамрэч не знікае, яно проста робіцца іншым. І ведаеце, такога зачыненага, такога хутарскога некага такога поля сэнсаў, куды ніхто іншы проста не здольны трапіць, да зусім іншага фармату. Нацыянальнае ў дадзеным выпадку гэта сродак гучна заявіць пра сваю ідэнтычнасць і шукаць калегаў, партнераў і супрацоўнікаў. Але зрэшты ў гэтым фільме нават на ўзроўні зместа, у зместавай плашчыне яго адбываецца як бы прарыў, выхад героя ў сусвет, у цывілізацыю ўвогуле. У фільме сутыкаюцца цывілізацыі, скажам, кітайская, аргентынская і гэтак далей. Герой шукае сябе ў гэтым свеце. Мне падаецца вельмі цікавым то, што гэта таксама, вось тое, пра што я казаў раней, гэта таксама спроба такой вельмі няпростай культурнай самаідэнтыфікацыі. Бо фактычна не будзем забывацца, што лацінаамерыканская, звышнацыя, так бы мовіць, умоўна, гэта збольшага што? Гэта сустрэча мясцовых плямёнаў з панаехаўшымі, з каланізатарамі. І гэта таксама вельмі такі дзіўны мікс. Молотов коктейль, так бы мовіць, ён можа часам выбухнуць, ён выбуховае. І ў фільме мы бачым, што, глядзіце, з аднаго боку ёсць культура італьянскіх імігрантаў у Аргентіне, таксама чужых, так? А з другога боку ў гэтай сітуацыі чужых ёсць звыш чужыя кітайцы. І пачынаецца вось такі вельмі цікавы кроссовер, такое сутыкненне іншых. І вось яно ўсе іншыя, насамрэч. І прычым героі паміж сабой кантактуюць, не разумеючы на ўзроўні моўным. Ёсць пакуса разглядаць гэта як метафору сучасных глабальных камунікацыяў і кантактаў. Калі мы кажам пра сусветныя, некія такія гіперкатастрафічныя, некія такія абставіны і падзеі, гэтак далей, можа менавіта гэта вынікі таго, што мы папросту не здольныя адзін аднаго бачыць і не баяцца чужой іншасці. А як разумець абсурдныя сітуацыі, якія ўведзеныя ў гэты фільм? Прычым кожная з абсурдных сітуацыяў нібыта мае пад сабой і рэальны фактычны сэнс. А мне падаецца, што гэта якраз і ёсць лепшае разуменне прыроды абсурду і ў кінематографі, і ў жыцці, у прынцыпе. Бо насамрэч абсурд гэта не штосьці звышнатуральнае. Абсурд, хутчэй за ўсё, гэта дзіўны склад звычайных абставінаў. І вось ён, насамрэч, дасягальны нам на вельмі пабытовым узроўні. Мы, хоцькі не хоцькі, штодзень сустракаемся з абсурдам. А вот ператварыць яго ў мастацкі факт, вось дзеля гэтага патрэбныя талент, энергія і так, і фантазія. У фільме вельмі цікава сутыкаюцца драматычнае і камічнае. Як бы вы вызначылі жанр гэтага фільма і на якую жанравую хвалю мусіць настроіцца наш глядач на праглядзе гэтай карціны? Мне падаецца якраз цікавым тое, што ў сучасным кінематографе вось гэтыя жорсткія межы паміж жанрамі, яны фактычна адсутнічаюць. Вось паспрабуйце акрэсліць жанр, не ведаю, якой заўгодна стужкі Кустурыцы, ці якога заўгодна фільма Тарантіна, ці божачкі, ці той самы Альмадовар. Вельмі цяжка, вельмі цяжка, і я думаю, што нават і не трэба гэтага рабіць. І калі казаць пра некую хвалю, на якую мусіць настроіцца глядач, я бы параю
зрабіць гэта так, папросту сябе адпусціць, не патрабаваць занадта звышінтэлектуальнага і адначасова некага забаўляльнага, папросту трапіць на хвалю дабрыні, спачування і адкрытасці. Вы такое мне адчуванне, што вы як бы адмітаеце той пласт прыпавесці ў фільме, таму што пры ўсім тым там, па-мойму, прысутнічае канфлікт цывілізацыяў. Так это прыпавесць, это пошук героя ў абсурдным свеце, ці ўсё ж гэта прыпавесць пра канфлікт людзей, якія не могуць паразумецца ў цывілізацыйным пляне? А я не ведаю, што такое герой у сучасным свеце. Я ўвогуле хацеў бы ведаць жыць у свеце, дзе герояў няма, дзе няма ў іх патрэбы, у гераізме, у самахіраванні і гэтак далей. Хай усё будзе спакойна, ціха і па-добраму. І мне падаецца якраз, што ў гэтай стужцы якраз яна дэгераізуе, так бы мовіць, сітуацыю. Сітуацыю патэнцыйна вельмі канфліктную, вельмі няпростую. Яна як бы прыніжае, свядома прыніжае, і гэта добра, бо калі гэта так вось на такім узроўні вельмі проста магучваецца і разыгрываецца, гэтая сітуацыя робіцца вырашальнай. Бо мы з вамі асобна, мы не можам вырашыць канфлікт цывілізацыю, але мы можам паразумецца сам на сам. Але з другога боку, справа кожнага чалавека, ці пагадзіцца з гэтым абсурдам свету, якім ён існуе, ці кінуць яму выклік. Мне падаецца, калі мы пагаджаемся з абсурдам, мы памнажаем ягоная колькасць і якасць. Гэта не найлепшы варыянт. І для нас, і для сусвету. Вось з такімі думкамі, я думаю, мы і прапануем нашым гледачам паглядзець вельмі цікавую аргентынскую стужку, знятую ў супрацы з іспанскімі кінематаграфістамі «Кітайская гісторыя».